Прывітанне, сеціва, з вами Малгарэта і вітаю ў сваім логаве. Я разумею, што гэтае відэа тэматычна ніяк не суадносіцца са святам, але калі ўжо так атрымалася, што яно прыпадае на 14-е, не павіншаваць я вас не магу, таму з днём Святога Валянціна, шаноўнае спадарства, і спадзяюся, што каханне вас у жыцці сапраўды і заўсёды цешыць. А цяпер рушым да асноўнай часткі. І сёння я прапаную распачаць серыю відэа, якія я умоўна падзяліла па стылях і брэндах адзення, то бок вытворцах. А зараз мы пагаворым пра офісны ці больш-менш афіцыйны стыль і як і дзе ў ім апранацца, калі бюджэт не гумовы, што тыя боты. І пачаць гэтую размову я хацела б з такога турэцкага вытворцы, як De Facto. Чаму? Вы спытаеце. А я адкажу, што ў тым, што датычыцца, прынамсі, кашуль. Гэтая фірма мяне да таго прыемна здзівіла, што я не магла не падзяліцца тым здзіўленнем з вамі. Таму зараз вы бачыце некалькі блэйзераў, а таксама суцэльную калекцыю кашуль, якую я зусім не чакала знайсці ў гэтай краме. У выніку ледзь стрымала парыў паскупляць палову з таго, што зараз вам прадэманструю. І яшчэ майце на ўвазе, што некаторыя з рэчаў існуюць таксама ў іншых колерах, але ўлічваючы колькасць таго, што я панамерала, я не адважуся адзначыць, якія з іх канкрэтна і што гэта за расфарбоўкі. Да таго ж можа быць так, што нечага не было ў наяўнасці ў той краме, куды хадзіла я, у той момант, калі я туды трапіла. Ну, давайце тады адзначымся з тым, чаго я чакаю ад кашулі і што яна павінна рабіць з маім тулавам, каб мне падабацца. Тут ёсць некалькі варыянтаў. Дарэчы, тэрмінаў я ніякіх не ведаю, таму даруйце. Але тлумачыць усю гэтую трасу я буду так, як умею. Варыянт першы. Сарочка класічная да стану. Яно, зразумела, нічога асабліва не падкрэслівае, але дэманструе, так бы мовіць, усё тое натуральнае, што ў вас ёсць. Плюс-мінус грушам на кшталт мяне, такі сілуэт пасуе, калі ведаць, як ім карыстацца. Так, сапраўды ён крыху падкрэслівае вашы клубы і сцёгны, але не робіць асаблівых акцэнтаў. Аднак гэта бадай што найбольш сексуальны з усіх магчымых варыянтаў, асабліва калі выраз у кашулі глыбокі. Вядома, што такі сілуэт патрабуе ад вас найбольшай самапавагі, так бы мовіць. Таму калі вы не ўпэўненая ў нейкай частцы свайго цела, якую такая кашуля будзе аблягаць, лепш, напэўна, выбраць нейкі іншы варыянт крою. Напрыклад, вось такі, яго фармат нагадвае папярэдні, але адрозніваецца ад яго тым, што не прыстае да стану. Тут найважнейшая даўжыня. Абавязкова сачыце за тым, каб такая кашуля не была даўжэйшай за сцёгны ці карацейшай за клубы. Прынамсі спераду, таму што іначай гэта зробіць карацейшымі вашыя ногі. Калі ваш рост прыблізна такі ж, як у мяне, гэта апошняе, што вы хочаце зрабіць з вашымі нагамі. А цяпер, што тычыцца бясформенных фасонаў. Ведаеце, гэта той выпадак, калі ўсё індывідуальна. Бачыце гэты выраз з бакоў? Дык вось. Такія выразы, якія ствараюць з пярэдняга ніжняга шва такую сабе ўсмешку, ёсць вашымі найлепшымі сябрамі. Шчыра кажучы, я б не раіла надта захапляцца падобнымі фасонамі, таму што галоўнай асаблівасцю груш з'яўляецца тое, што нашыя клубы будуць найбольш заўважнай рысай цела, што ты не рабі.
Калі ўжо носіце штосьці адназначна шырокае, то яно павінна скончвацца вышэй за вашыя клубы. Прычым, калі я кажу пра вышэй за клубы, я маю на ўвазе сантыметраў прынамсі на 5. Іначай узнікае такая ілюзія, быццам бы у вас зусім адсутнічае стан. І вы выглядаеце як такая абсалютна роўная каробачка. А гэта не найлепшы эфект, пагадзіцеся. А калі гэтае штосьці даўжынёю са сцёгны ці нават ніжэй, яно выглядае папросту нязграбна і да таго ж падкрэслівае найшырэйшую частку вашага цела. І ў выніку вас стае заўважна больш. Я не ведаю, мо вы хаціце такога эфекту, але збольшага мне чамусьці здаецца, што гэта няправда. Таму я б раіла ці пазбягаць бясформенных фасонаў зусім, ці калі вы ўсё ж карыстаецеся чымсьці падобным, звяртаць увагу менавіта на даўжыню, таму што даўжыня ў гэтым выпадку вырашае ўсё. І менавіта ад яе залежыць, ці будзе пасаваць вам тая ці іншая рэч, і ці не будзе яна ствараць эфектаў, якія вам зусім не патрэбныя. Падобныя завязачкі, тым больш проста над клубамі, выглядаюць яшчэ менш прывабна. У выніку, калі няма усмешкі, дбаем пра даўжыню. А тут тая даўжыня не ідэальная. Крой таксама, але гэтая кашуля выглядае прынамсі прыстойна праз тыя самыя выразы. На жаль, памер у грудзях трохі замалы, што дзіўнавата. Але то такое. А ў гэтага экземпляра усмешкі няма, затое даўжыня проста пацалунак ад шэфа. Адзіная хіба. Праз гэтую кашулю свіціцца бялізна. Эх, няма на гэтым свеце ідэалу. А вось гэта зусім не ў сеч, не ў печ. Няправільна для маёй фігуры тут літаральна ўсё. Пачынаючы з шырыны самае тканіны і скончваючы даўжынёй. Неблагая, здавалася б, сарочка, аж на мне выглядае на сапраўдную катастрофу. І так бывае. Пакуль мерала, я, шчыра кажучы, нават і не заўважыла, што гэта паўтор. Але маем, што маем. Нават у іншай расфарбоўцы гэта ўсё яшчэ катастрофа. Што да гэтага цуда, то ў мяне адно толькі пытанне. Што гэта было ўвогуле? Бррр. Колер, гля які. І хто з нас губляецца на фоне? Я ці яна? Задача. А гэта нешта незразумелае.
Яна быццам бы нават цікавенькая, але сядзець не хоча ніяк. А і рукавы прышытыя, хаця выглядаюць бы адшпільваюцца. Тая ж халера дзеецца і з гэтай кашулькай. Думаю, тут справа нават не ў кроі, а ў тканіне. А я так хацела была, каб жоўценькая мне пасавала. І бялізна праз яе свяціцца. Не. А гэта зусім асаблівы выпадак, хоць нечым і падобны да двух папярэдніх. Я прагнула полюбіць гэтую сукенку, але ўсё сапсавала тканіна і выглядае яно ў выніку амаль як начная сарочка. Ух, прыгожа! Усмешачка ёсць, намёк на стан таксама, колер проста агонь. Усе б такія былі. І бантик яшчэ, цудоўненька. Увасаблёнае захапленне, а не кашуля. Колер камера не перадае, бо ён такі яркі, што амаль неонавы. Мара. Быць дастаткова самаўпэўненай, каб апрануцца ў гэты колер поўнасцю. Толькі уявіце. Дзіўнаваты прадмет адзення, шчыра кажучы. І меркаванне дызайнера было творчае, і атрымалася ў выніку нейкае абы-што. І пад канец некалькі блейзераў. Гэты на марскую тэматыку. Дзірачак для гузіка ў яго няма, бачыце? То бок гэта не пінжак. Але пінжак не пінжак, а нейкі ён незразумелы. Занадта шырокі для маёй фігуры, гэта дакладна. Тут у мяне адзінае словазлучэнне – лекарскі халат. Зноўку занадта шырокі крой, але белы колер яго гэтаксама ж не ўпрыгожвае. Пагадзіцеся.
сапраўдны гвозд праграмы і зорка нашага сённяшняга гаспадарства шоу. У вашай увазе малінавы блейзер. Насамрэч сядзіць ён далёка не ідэальна, але ж ён малінавы, Карле, малінавы. Ну што, здаецца, штосьці я вам прадэманстравала, штосьці нават патлумачыла. Мо гэтае відэа было вам карысным. Я спадзяюся, што яно хаця б было дастаткова забаўляльным для таго, каб вам спадабацца. Таму я буду з вамі развітвацца, а вы не забывайце ставіць падабайкі ці абурайкі. Пакідайце свае каментары вунь там. Дзяліцеся гэтым відэа, калі яно вам спадабалася. Падпісвайцеся на гэты канал, калі хочаце ўбачыць больш падобных відэа, а таксама званіце ў званочак, таму што ён дазваляе вам даведацца, калі я буду выкладваць новае відэа. Спадзяюся ўбачыць вас зноў. Да пабачэння!